Абярэгі тваіх берагоў ратавалі мяне ад шаленства. Вартавы, самых сэрцавых сэнсаў, найтрывалы з усіх багоў. Агаліў мне такую глыб, што дыхнуць не магу, каб не хлынуць. І раку быў суроку няспынна, лашчу ў роце харалы рыб. Лаю роўных, пяю крывым, нюхам чую адных крылатых. Раю вірны, з патоля і латы, нарачоны мой пілігрым. Прывітанне! З берага Дняпра мы пачынаем падарожжа па Рагачове, горадзе Караткевіча і Згушчонкі. І сёння з вами буду я, Наста Кудасова. Мы знаходзімся на замчышчы. Адсюль пачаўся горад Рагачоў. Гэта замкавая гара, і знаходзіцца яна на зліці дзвюх рэчак. Вот там Дняпро працякае, там Друдь. Зліваючыся, гэтыя дзве ракі ўтвараюць па форме рог. І лічыцца, што менавіта вот праз гэты рог і з'явілася назва горада Рагачоў. Першыя летапісныя згадкі аб Рагачове датуюцца 1142 годам, але археалагічныя знаходкі адсюль кажуць пра тое, што тут было паселішча яшчэ ў першым тысячагоддзі да нашай эры. То бок горад вельмі старажытны, насамрэч. Некалькі гадоў таму ў Рагачове, дзякуючы намаганням грамадскіх актывістаў, з'явіўся вот такі памятны крыж і памятны камень са словамі Владзіміра Караткевіча. Гэта ўсё дзеля ўшанавання памяці Тамаша Грыневіча, сваяка Владзіміра Караткевіча, які загінуў у паўстанні 1863 года. І такім чынам гэта ўсё ўшаноўвае памяць не толькі Грыневіча, а ўсіх тых людзей, якія паклалі свае жыцці за свабоду, за свабодную бацькаўшчыну. Ну, уласна, крыж памятны знаходзіцца ля старых гарадскіх праваслаўных могілак. Сюды можна прыйсці, каб паглядзець вот на такія архітэктурныя помнікі. Гэта каплічкі старыя. Яны ўжо амаль разбураныя. Я гляджу нават зараз, што заклалі ўваходы унутр. У мой час, я помню, яшчэ можна было схадзіць унутр, паглядзець, што там. Але ў асноўным іх выкарыстоўвалі як прыбіральню, альбо там выпіць, таму, напэўна, вырашылі захаваць іх, ну, хаця б такім чынам, можа, так і лепш. Па ўсім беразе Дняпра растуць вот такія дубы старыя. Колькі сябе памятаю, яны тут былі. Усё дзяцінства мы тут праводзілі ў пошуках жалудоў. Гэта была такая любімая наша забаўка. Не ведаю, хто іх насадзіў і калі. Але вот для мяне Рагачоў гэта горад дубоў, у прынцыпе. І калі мы ўжо трошку падраслі, былі падлеткамі, мы сюды прыходзілі з гітарай, спяваць песні, марыць пра шчаслівую будучыню, пра новую Беларусь з сябрамі. І аднаму з такіх найлепшых сяброў і прысвечаны верш пра лісты, які вы можаце паслухаць, калі пяройдзеце па спасылцы, якая ніжэй. Вось у Рагачове ёсць таксама старажытныя габрэйскія могілкі. Хаця, я помню, што ў маім дзяцінстве тут было нашмат больш чаго старажытнага, скажам так, было шмат гэтых плітаў, камянёў. Падабалася нам тут хадзіць, гуляць, расчытваць гэтыя старажытныя літары, незразумелыя. У прынцыпе, я пасля пачала, напэўна, вучыць габрэйскую мову, таму што мне была вельмі цікавая гэтая культура, якая тут побач.
але ўжо нікому не патрэбныя насамрэч. Таму што на сённяшні момант амаль нічога не засталося ад гэтых могілак. У нас такое любяць усё ўпарадкаваць, рабіць красіва. Таму тут навялі прыгажосць, усё гэта проста зраўнялі, прыбралі. І засталіся нейкія такія рэшткі чагосьці старадаўняга і кранальнага. А вот у нас есть церква православная. У прынцыпе, можна сказаць, адзін з самых, напэўна, старажытных будынкаў. У Рагачове мала што старажытнага захавалася. Я пра яе ведаю толькі, што яна сіняя, драўляная. Яна Александра Неўскага. На гэтым жа месцы ў 19 стагоддзі стаяла цалкам драўляная царкоўка, вельмі падобная па выглядзе на гэту. Таксама называлася Александра Неўскага царква, але падчас вайны горад амаль цалкам быў знішчаны. І тут таксама было ўсё знішчана. Таму толькі у канцы 20 стагоддзя, па-мойму, у 1989, здаецца, годзе, храм быў узноўлены, і ў гэтым храме мяне хрысцілі. Праўда, я помню, што было вельмі страшна. Па-мойму, з той пары я і не хожу ў царкву пасля таго, як мяне пахрысцілі тут. Але сваіх дзяцей я таксама прыводзіла сюды, і таксама хрысцілі мы іх у гэтай царкве. І мне падабаецца, што ў Рагачове акурат побач з царквой знаходзіцца асвод. То бок гэта ў нас такое нейкае месца комплекснага ўратавання душаў і целаў, можна так сказаць. Каму трэба ў царкву, камусьці, можа быць, сюды. Некалькі гадоў таму ў Рагачове ладзілася цікавая мастацкая акцыя, падчас якой у горад панаехалі розныя мастакі і размалявалі яго такімі цудоўнымі графіці. Адно з такіх графіці гэта выява Владзіміра Караткевіча. Можна палюбавацца. Чаму Караткевіча вы ведаеце? Таму што ў Рагачоў ён прыязджаў жыць, натхняцца і пісаць тут свае творы. У дом мы пад'едзем пазней, паглядзім. Недавно до Дня беларускага пісьменства наш горад, так сказаць, упрыгожылі, праапгрэйдзілі, зрабілі тут шмат чаго новага. Напрыклад, чамусьці не паставілі помнік Владзіміру Караткевічу, не ведаю з якіх прычынаў, але зрабілі прынамсі такую алею у дзіцячым парку ваеннай тэхнікі, танкаў і нейкіх іншых штуковін. Напэўна, гэта вельмі тонкая алюзія на Максіма Танка, не ведаю. Магчыма, штосьці яшчэ. А гэта сярэдняя школа нумар 5 горада Рагачова, у якой я правучылася 11 гадоў. У гэтай школе я пачала пісаць вершы. Можна сказаць, пачала сваю творчую кар'еру. Цяпер у гэтай школе вучыцца мой сын. Ці пачне ён пісаць вершы таксама, пакуль невядома. Не так лёгка адшукаць сярод рагачоўскіх маленькіх вулачак і завулачкаў вось гэты чырвоны касцёл, які быў збудаваны на пачатку 20-го стагоддзя тут у неагатычным стылі, але ён моцна пацярпеў яшчэ ў 40-м годзе ад пажару і пасля падчас вызвалення горада ад немцаў. Касцёл быў амаль цалкам разбураны, тут былі зусім руіны, я помню, ў маім дзяцінстве, але на пачатку 2000-х гадоў пачаліся рэстаўрацыйныя працы. Яны працягваліся нейкі тэрмін, касцёл больш-менш прывялі ў такі прыгожы выгляд, але тым не менш чамусьці працы гэтыя не былі скончаны, не ведаю з якой прычыны, магчыма, скончыліся грошы. І вельмі шкада, што тут на паўдарозе
Вот ўсё скончылася, так што касцёла мы дагэтуль не маем, маем вот такі помнік архітэктуры, гістарычную каштоўнасць. Ну, а гэта знакамітая згушчонка. Энді Уорхол пазайздросціў бы такому арт-аб'екту, напэўна. Яна, дарэчы, з мазаікі зробленая. А вось той самы дом, у які так любіў прыязджаць Уладзімір Краткевіч. Гэты дом збудаваў яшчэ ягоны дзед. Маленькім сюды Краткевіч прыязджаў на вакацыі да бабулі, потым ужо дарослым чалавекам. Ён прыязджаў сюды да свайго дзядзькі, і тут былі напісаныя знакавыя ягоныя вядомыя нам творы, такія як «Ладдзя роспачы», «Сівая легенда», «Часткова каласы пад сярпом тваім», «Хрыстос прызямліўся ў гародні» часткова. Гэты ж дом апісаны ў рамане «Нельга забыць». Цяпер гэты дом месціцца на вуліцы, якая носіць імя Уладзіміра Караткевіча. Але перайменаваная гэтая вуліца зусім нядаўна. У «Ладдзі роспачы» Уладзімір Караткевіч вельмі цікава апісаў гэтыя мясціны. Ён сцвярджаў, нібыта дзесьці вот тут пад Рагачовам знаходзіцца ўваход у іншы свет, нейкі партал у іншае вымярэнне. І сапраўды, тут ёсць, прынамсі, у мяне нейкае асаблівае адчуванне часу. Нібыта час ці то спыніўся, ці то спрабуе цябе паклікаць у віры нейкіх іншых сусветаў. Не ведаю, ці гэта толькі маё выключна асабістае адчуванне. Прыязджайце і упэўніцеся самі. Ладно, окей, да горошка. Так, все. З берага Дняпра, так, ми починаємо наше подорожжя по Рогачові. Так? З вами буду я. А, з вами буду я. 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 Да, ну я готов.